Звычайна мы шукаем мінулае Берасця сярод сярэднявечных вуліц і храмаў. Але гісторыю горада немагчыма зразумець цалкам без ваенных праектаў 19 і 20 стагоддзяў, якія моцна змянілі яго прастору. У гэтым відэо мы паглядзім на горад праз іншую оптыку, праз фарты крэпасці Брэст-Літоўск. На пачатку 20 стагоддзя аэрафотаздымка была тэхнічнай навінкай. Толькі ўявіце, гэтыя архіўныя фота 1915 года былі зробленыя з аэрастатаў і дырыжабляў. Дзякуючы ім перад намі адкрываецца унікальны погляд на сістэму фартоў з вышыні. А навошта іх будавалі? Развіццё артылерыі ішло так хутка, што неўзабаве пасля будаўніцтва крэпасці ўзнікла патрэба ў новых умацаваннях. Абараняць яе трэба было ўжо далёка за межамі бастыёнаў. Спачатку вакол крэпасці з'явіліся фарты, якія пазначаліся лічбамі і размяшчаліся прыкладна за 3-4 кіламетры ад цэнтра крэпасці. На пачатку 20 стагоддзя пачалося будаўніцтва яшчэ аднаго, больш аддаленага пояса, ужо на адлегласці каля 5-7 кіламетраў. Яго фарты атрымалі літарныя абазначэнні. Да пачатку Першай сусветнай вайны цалкам завяршыць будаўніцтва гэтага пояса не паспелі. Такія маштабныя працы патрабавалі каласальных выдаткаў. Толькі на першы этап будаўніцтва было вылучана больш за 3 мільёны рублёў. Фантастычная сума. На гэтыя грошы можна было з нуля ўзвесці звыш 2000 дабротных сялянскіх двароў з каменнымі дамамі. Або адбудаваць 3 такія гарады, як Берасці канца 18 стагоддзя. Пазней фарты неаднаразова перабудоўвалі і ўзмацнялі бетонам пад новыя віды ўзбраення. А колькі ж каштаваў адзін форт? Вось прыклад. Мадэрнізацыя толькі аднаго 5-га форта разам з пракладкай дарогі абышлася амаль у 366 тысяч рублёў. Параўнаем. Чарнарабочы на будоўлі крэпасці атрымліваў каля 15 рублёў на месяц. Каб зарабіць на абнаўленні толькі аднаго такога аб'екта, яму давялося працаваць без перапынку больш за 2000 гадоў. Але яшчэ да таго, як будаўніцтва фартоў было цалкам завершана, гісторыя зрабіла нечаканы паварот. У 1915 годзе, пакідаючы Брэст-Літоўск, расійскае войска падарвала частку ўмацаванняў, каб яны не дасталіся праціўніку. Многія фарты так і не былі выкарыстаныя паводле вайсковага прызначэння, так, як задумвалі іх стваральнікі. Але гісторыя фартоў – гэта не толькі гісторыя інжынернага прагрэсу, гэта гісторыя таго, як вайсковая логіка змяняла цэлы рэгіён. З'яўляліся дарогі, новыя інжынерныя збудаванні, а тэрыторыя пераўтваралася ў частку вялізнай абарончай сістэмы. Брэст-Літоўск апынуўся ўнутры новага фартавога пояса, а жыццё навакольных вёсак і пасёлкаў стала падпарадкоўвацца ваеннай логіцы. Падобныя працэсы адбываліся не толькі тут. У другой палове 19-га, на пачатку 20-га стагоддзя сістэмы ўмацавання ўзводзілі па ўсёй Еўропе. Сёння абарончыя комплексы можна ўбачыць вакол Вердэна ў Францыі, Антверпена ў Бельгіі, а таксама Коўна, Познані, Торуні, Модліна, Асаўца ды і іншых гарадоў. Значная частка фартоў Брэст-Літоўскай крэпасці захавалася да нашых дзён. Яны размешчаны на тэрыторыі Беларусі і Польшчы ў ваколіцах Берасця і Тэрэсполя.
3 з іх сталі музейнымі аб'ектамі, а большасць не выкарыстоўваецца або знаходзіцца ў прыватнай уласнасці. У наш час падобныя месцы ўсё часцей становяцца прадметамі размовы пра так званую цяжкую спадчыну. Так называюць аб'екты, якія нагадваюць пра складаныя старонкі гісторыі, як правіла, звязаныя з вайной. Але што рабіць з імі сёння? Як лічыце, дзе іх месца ў сучасным горадзе? Пішыце ў каментарах. І да сустрэчы!